Хто мае душевны спакой, той усё бачыць у прыгожых колерах. Петропавлаўскі сабор, Гомельская вобласць, горад Гомель. Неад'емнай часткай гомельскага палацава-паркавага ансамбля з'яўляецца Петропавлаўскі сабор, спраектаваны англійскім архітэктарам Джонам Кларкам і пабудаваны ў 1809-1819 гадах. Гэты выдатны помнік у стылі класіцызму часам ставяць у адзін шэраг з іншымі падобнымі храмамі, Казанскім саборам у Санкт-Петербургу і Пантэонам у Парыжы. Цікава адзначыць, што пэўны час храм паслужыў навуцы. У 1962-1985 гадах будынак быў прыстасаваны пад планетарый. Дзякуй за ўвагу, сябры. Да новых сустрэч!